Чацвёртая кніга цароў, раздзел 17. На 12 год Ахаза, цара Юдэі, Осія, сын Элы, стаў царом Ізраіля ў Самарыі на 9 гадоў. І дапускаўся ён таго, што ліхім было перад Господам, але не так, як цары Ізраіля, якія былі перад ім. Выйшаў супраць яго Салманасар, цар асірыйцаў, і Осія падпарадкаваўся яму і плаціў яму даніну. Але цар асірыйцаў выкрыў, што Осія думае паўстаць, бо ён паслаў вестуноў да Суа, цара егіпецкага, і перастаў перасылаць даніну цару асірыйцаў, як кожны год звычайна рабіў. Схапіў ён яго і звязанага замкнуў у вязніцы. І прайшоў ён усю краіну, і, прыйшоўшы пад Самарыю, абклаў яе на 3 гады. На 9 год Осіі цар асірыйцаў здабыў Самарыю і перасяліў Ізраіль у Асур і пасяліў іх у Гале і ў Габоры каля ракі Газан і ў гарадах Мідзян. Бо сталася гэта, калі сыны Ізраіля грашылі перад Господам, Богам сваім, які вывеў іх з зямлі егіпецкай, з рукі фараона, цара Егіпта, яны пакланяліся багам чужым. І сталі хадзіць па звычаях народаў, якіх прагнаў Господ перад сынамі Ізраіля і цароў Ізраіля, якія рабілі тое самае. І зневажалі сыны Ізраіля учынкамі ліхімі Господа Бога свайго і пабудавалі сабе ўзгоркі ва ўсіх гарадах сваіх, ад вартавой вежы аж да ўмацаванага горада. І паставілі яны сабе слупы і выявы на кожным высокім узгорку і пад кожным зялёным дрэвам. І кадзілі яны там ва ўсіх узгорках, як народы, якіх Господ прагнаў перад абліччам іх, і дапускаліся найгоршых учынкаў, прагняўляючы Господа. І служылі паганым ідалам, пра якіх Господ гаварыў ім, каб не рабілі гэтага. І перасцярог Господ Ізраіль і Юдэю праз усіх сваіх прарокаў ды ўсіх прадказальнікаў, напамінаючы: «Звярніце з дарог сваіх найгоршых і пільнуйце прыказанні мае і пастановы паводле ўсяго закону, які я даў бацькам вашым, і які паслаў вам праз паслугачоў сваіх прарокаў». Яны не паслухалі, але цвёрдым зрабілі карак свой, як карак бацькоў іх, якія не захацелі верыць Господу Богу свайму. І адкінулі яны прыказанні яго і запавет, які ён заключыў з бацькамі іх. І сведчанні, якімі ён звязаў іх, і пайшлі за марнасцямі і агіднасцю, і пайшлі за народамі, якія былі навокал іх, пра якіх загадаў ім Господ, каб не рабілі яны так, як тыя рабілі. І занядбалі яны усе прыказанні Господа, Бога свайго, і зрабілі сабе 2 літых цяльцоў і слуп, і пакланяліся ўсяму войску нябеснаму, і служылі Баалу, і пасвячалі сыноў сваіх і дачок сваіх праз агонь, і займаліся варажбою і чарамі, і дапускаліся таго, што чынілі ліхое перад Господам і прагняўлялі яго. І моцна загневаўся Господ на Ізраіль, і адкінуў іх ад свайго аблічча, і нікога не засталося, толькі адно пакаленне Юды. Але і сама Юдэя не пільнавала прыказанняў Господа, Бога свайго, і хадзіла ў грахах ізраільцаў, як яны рабілі. Тады Господ адкрыў усё пакаленне Ізраіля, тады Господ адкінуў усё пакаленне Ізраіля і вынішчыў іх, і аддаў у рукі рабаўнікоў, аж пакуль зусім не адкінуў іх ад свайго аблічча, ужо з таго часу, калі Ізраіль адарваўся ад дому Давіда. І выбраў сабе царом Ерабаама, сына Набата, бо Ерабаам адарваў Ізраіль ад Господа і дазволіў ім грашыць грахом вялікім. І сыны Ізраіля хадзілі ва ўсіх грахах Ерабаама, якіх ён дапускаўся, не пакідалі іх. Аж пакуль Господ не адкінуў Ізраіль ад свайго аблічча, як прадказаў праз усіх паслугачоў сваіх прарокаў, і перасяліў ён Ізраіль з яго зямлі ў Асур аж да гэтага дня. А цар асірыйцаў перасяліў людзей з Бабілона
із Куты, із Авы, із Емата, із Сепарваіма, і пасяліў іх у гарадах Самарыі замест сыноў Ізраэля. Яны прыйшлі ў Самарыю і абжыліся ў яе гарадах. І калі яны там спачатку абжыліся, яны не баяліся Господа. І Господ напусціў на іх і львоў, якія забівалі іх. І паведамлена было цару асірыйцаў: народы, якія ты перасяліў і прымусіў жыць у гарадах Самарыі, не ведаюць законы Бога той зямлі. І ён папусціў на іх і львоў, і вось яны забіваюць іх, бо яны не ведаюць законы Бога той зямлі. А цар асірыйцаў загадаў, кажучы: завядзіце туды аднаго са святароў, якіх адтуль забралі ў няволю, і хай ён ідзе і жыве з імі, і хай вучыць іх законам Бога той зямлі. Такім чынам, калі адзін з тых святароў, якіх забралі ў няволю з Самарыі, абжыўся ў Бетэлі, ён вучыў іх, як яны маюць пакланяцца Господу. І кожны народ зрабіў свайго Бога і паставілі іх у святынях на ўзгорках, якія пабудавалі самаране. Кожны народ у сваім горадзе, дзе пражываў. Бо так людзі з Бабілона зрабілі Сакот-Бенота, а людзі з Куты зрабілі Нергала, і людзі з Эмата Ашиму. А гівеі зрабілі Непхаза і Тартака, а сепарваімцы палілі агнём дзяцей сваіх на хвалу Адрамелеха і Анамелеха, багоў Сепарваіма. І ўсё ж служылі яны Господу, а з-паміж сваіх зрабілі яны сабе святароў на ўзгорках і паставілі іх у храмах на ўзгорках. І калі служылі яны Господу, то таксама служылі багам сваім па звычаі тых народаў, ад якіх былі яны пераселеныя ў Самарыю. Аж да сённяшняга дня робяць яны па старым звычаі, не баяцца Господа і не пільнуюць пастаноў і прыказанняў і закону, і загаду, якія даў Господ сынам Якуба, якога назваў Ізраэлем. І заключыў Господ з імі запавет і загадаў ім, кажучы: не ўслаўляйце багоў чужых і не пакланяйцеся ім, і не служыце ім, і не складайце ахвяраў ім. Але Господа, які вывеў вас з зямлі егіпецкай, сілай вялікую і рукою магутную, яго бойцеся, яго услаўляйце і яму ахвяры складайце. Таксама пастановы і загады, і закон, і прыказанні, якія ён напісаў вам, пільнуйце, каб спаўняць гэта ва ўсе дні, і чужых багоў не бойцеся. І не забывайцеся пра запавет, які я заключыў з вамі, і не бойцеся чужых багоў. Але Господа Бога вашага бойцеся, і ён выратуе вас з рукі ўсіх ворагаў вашых. Але яны не паслухалі, рабілі ўсё па даўнейшым сваім звычаі. Такім чынам, гэтыя народы баяліся Господа, але ўсё ж служылі ідалам сваім. Бо і дзеці іх, і дзеці дзяцей іх робяць так, як бацькі іх, аж да сённяшняга дня.